Дык вот этот дьявол, это и есть национальная идея. Запражы свайго д'ябла. Если не справишься с этим дьяволом, у тебя получится Чернобыль. Мова это есть колоссальная вупраж. Дьявол должен начать говорить по-белорусски. Это ж энергия. Так, дьявол освободился, мы его тут же белорусским языком. Раз. Потом гуманизмом, ну, там, не знаю, Руссо. Два. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», якую вяду я, Зміцер Лукашук, і мой калега Максим Гарунов. Мы працягваем, як мы пажартавалі, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні адмысловы госць, публіцыст Сергей Дубавец. Добрый день, спадар Сергей. Добрый день. Вот я сказал такое паўжартаўлівае слово «намацваць беларускую нацыянальную ідэю», але, можа, і не трэба нам гэта рабіць, бо яна даўным-даўно ў нас ёсць? Яна ёсць, яна в любой нацыі ёсць нацыянальная ідэя. Гэта ж энергія. Это колоссальная колькасць энергіі, якая падымае чалавечую масу як на подзвігі, так і на злачынствы, што заўгодна. Як выкарыстоўваць гэтую энергію, ну, это залежыць ужо ад кіраўніцтва. Часам это ўзнікае недзе з мас народных, з'яўляюцца лідары, ну, яны зноў жа становяцца кіраўніцтвам і вызначаюць, якім чынам гэтую ідэю, гэтую энергію, куды яе скіраваць. Можа, уже і праграму час завяршаць, зададзім толькі асноўнае пытанне, якая ж яна, гэта нацыянальная ідэя? Яна вельмі прыгожая і яна вельмі агідная адначасова. Гэта як ёсць такі вобраз у Празе на Карлавым мосце, ёсць скульптура святога Пракопа, які запрог д'ябла ў плуг і араў поле. Дык вот этот дьявол, это и есть национальная идея. Он живе у кожным з нас. Это то, что, власне, и есть наша внутренняя электростанция, дзякуючы чаго мы ходим, говорим, спяваем, танчим, працуем, все, что заўгодна. Інакш мы просто ператвараемся у труп. Таким чынам атрымліваецца таким слоганам «запражы свайго д'ябла». Так. И это национальная идея. Безумовно. Слушайте, очень понравилось по поводу дьявола, запряженного в плуг. А вот и вообще по поводу энергии. А вот есть же Чернобыль, и есть, в общем, люди не справились с энергией, да, и можем ли мы сказать, что, ну, вот если не справишься с этим дьяволом, у тебя получится Чернобыль, ну, как, допустим, Германия 45-го года, ну, полностью так, в руинах. Так. А тогда вот вопрос, мы уже поняли, Беларусь есть, энергия есть, вопрос, как обуздать дьявола, как его запрячь в плуг? Что для этого нужно сделать? У нашым выпадку яго трэба, ён не толькі не запрэжаны ў плуг, ён у прынцыпе сядзіць недзе у амерыканцы все гэтыя гады і тужліва скуголіць у зарашэчанае акенца. Па тым, што ён такі патэнцыялішча нікім не выкарыстоўваецца, прападае задарма. Так спецслужбы, атрымліваюцца, нашы беларускія робяць такую справу, ну, ці добрую, ці агідную, што трымаюць у амерыканцы д'ябла. Яны трымаюць каласальны энергетычны рэсурс, дзякуючы якому краіна бы проста відазмянілася ў адначасе. Яны, я думаю, не толькі беларускія спецслужбы. Я думаю, што і суседнія таксама. Ці, дакладней сказаць, беларускія пад кіраўніцтвам суседскіх. Хорошо, тогда давайте вот ситуация. Предположим, что дьявол вырвался, просочился сквозь пальцы всех спецслужб, которые его держат, и вырвался на свободу. Но ці беларусы пайшлі і зруйнавалі амерыканку. Что-то сделали. И вот вопрос. Вот перед нами этот дьявол. И мы знаем, что он может разрушить Беларусь, просто вот сделать из нее, превратить ее в руины, а может сделать из нее, я не знаю, какую-нибудь... Райские кущи. Да, вот превратить эту землю просто в рай. И вот вопрос, как его обуздать? Что нужно сделать? Трэба правесці
поўную дэсаветызацыю і поўную нацыяналізацыю. Я маю на ўвазе беларусізацыю. І пачаць, можа быць, са знішчэння помніка правадыру ўсяго пралетарыята, які стаіць на плошчы Незалежнасці. Безумоўна, рэч у тым, што мова, напрыклад, якая не належыць сёння гэтаму народу, але якая належыць гэтай зямлі, гэтай прыродзе, таму што мы ведаем, што гэтая мова тут была спрадвеку, і мы ведаем, адкуль нараджаецца мова. Мова нараджаецца з гукапераймання ад прыроды. З гэтых гукаў складаюцца словы, сэнсы пасля. Мова гэта ёсць каласальны вупраж для гэтага д'ябла, таму што это ўжо ёсць арганізаваная матэрыя, мова. І мы гэтую стыхію, гэтай арганізаванай матэрыі скіроўваем у пазітыўнае станоўчае дзеянне, станоўчае рэчышча. То есть сначала дьявол должен начать говорить по-белорусски. Д'ябал — это просто энергія. Ну вот, да. А арганізуе гэтую энергію, не дае Чарнобылю ўзарвацца, вось гэтая культурная абалонка, мова. Значит, чалавек, дакладней, беларускае грамадства, беларуская нацыя, беларусы, папросту кажучы, спачатку павінны гэтай вупражу авалодаць мовай, а тады ўжо спрабаваць ад д'ябла запрэгчы. Безумоўна. Я думаю, што для інтэлігенцыі, эліты грамадства гэта нават не спачатку. Усё гатова для таго, каб прыступіць да такой дзейнасці. Я хочу заўважыць, што мы тут за вот эту всю размову, колькі яна ішла, мы не сказалі нічого арыгінальнага. Паглядзіце на Божий свет, на іншыя нацыі. Яны абсалютна ўсе збудаваныя па больш-менш адной схеме. Прырода, народ, мова, культура, чалавечая годнасць, прабачце, важная абсалютна рэч. Але, да. Вот тут же хочется вспомнить, что у немцев с культурой было все очень хорошо. У немцев культуры было много. А немцы разговаривали на немецком. В общем, с этим тоже у них все было замечательно. И в итоге у них не получилось оседлать дьявола, запрячь дьявола. Да, в итоге дьявол их все-таки разнес в Германию. И можно мы сказать, что, в общем, кроме языка нужно еще что-то. Вот после того, как дьявол выучит белорусский язык, и белорусский язык свяжет его слегка по рукам и ногам, вот что вторым бы шагом, что бы вы сделали? Ну, и рекомендуете сделать? Ну, гэта тыя тэндэнцыі, якія мы бачым у лепшай частцы свету. Гэта самая важная тэндэнцыя, якую трэба праводзіць у Беларусі, гэта гуманізацыя. Беларусы забылі сваю гуманістыку, гуманнасць, гуманізм. Што гэта такое значыць? Это гаворка ідзе пра каштоўнасць чалавечага жыцця і каштоўнасць чалавека як такога. Увесь свет прыйшоў да гэтага, увесь заходні свет прыйшоў да гэтага ў эпоху адраджэння, базава прыйшоў. Сёння гэта проста ўжо стала там нормай, што чалавек нешта каштуе, ён не бясплатны. Чалавек каштуе, і, дарэчы, у эпоху адраджэння Беларусь прайшла вот гэты працэс гуманізацыі разам з усёй Еўропай. Тады, як у Расіі была тыранія, там все гэтыя Іваны жахлівыя, тут квітнела барока, тут Скарына выдаваў кнігі, тут ствараліся універсітэты. Это вот тое, што ёсць прыкметамі гуманізму, гуманістыкі. І сёння ў Беларусі, пасля савецкага часу, які скасаваў гэта к чорту увесь гэты гуманізм, як такі, як там каленапрыклонства перад Захадам і гэтак далей, сёння ў Беларусі
такой псевдонормой, як бы нормой, фейковой нормой стало то, что любой человек может быть вот зараз просто схоплены, посаджены, осуджены, и так и не зразумее за что. А камусьці гэта трэба, яго пасадзіць. Я назіраў такія працэсы, дзе у судах абсалютна ніводнага доказу віны не прыводзіцца. Ну, я маю на увазе аб'ектыўныя доказы віны. Ёсць нейкія дапушчэнні суддзі, якое яму ў сваю чаргу спушчана або зверху, або ад спецслужбаў, і чалавек ідзе там на 7 гадоў на зону. І ніякія апеляцыі не дапамагаюць, таму што суда трэба прызнаць фактычна ў Беларусі няма. Ёсць распрацоўкі спецслужбаў міліцыі, якія суд проста праштампоўвае і раздае тэрміны, каму колькі. У Беларусі каласальна развіта вот гэты апарат сілавікоў, усіх масцей, мы іх і не ведаем. Яны ходзяць у цывільным, по вуліцах іх і не пазнаеш. І гэты апарат фактычна трымае сітуацыю вот под прэсінгам. Я не скажу под контролем, тому што контролем это не назовеш у станоўчым сэнсе, а трымае грамадства под каласальным прэсінгам. Чалавеку дазволена там з'ездзіць за мяжу, чалавеку дазволена рабіць некаторы бізнес, зарабляць грошы, купіць сабе кватэру, дом за горадам. Але трэба пры гэтым разумець, што гэты чалавек абсалютна бяспраўны. У Беларусі законы не працуюць. І вось тое, што я кажу, гуманізацыя, это па сутнасці вяртанне законаў у працоўны стан. Бо як там прэзідэнт сказаў, што «А мне справядлівасць важней любога закона». Ну, дык, прабачце, у цябе свая справядлівасць, а у шараговага чалавека абсалютна свая. Вось. Законы павінны працаваць. Ну, мы кажам пра гуманізацыю, як пра, Максім сказаў, наступны крок, што пасля таго, як мы, можа быць, зацугляем з дапамогай мовы д'ябла, унутранага д'ябла, энергію, якая вот зараз за кратамі спецслужб у амерыканцы знаходіцца. Але перш чым мы гэтага д'ябла пачнем цугляць, все ж таки мы павінны, можа быць, гэтымі вупражу гэтай неяк авалодаць. Вот мовай, можа быць, правильно казала Юлія Ляшкевіч, што нацыянальная ідэя павінна быць не такой агульнай, усеагульнай, а складацца з такіх цаглінак. Вот нацыянальная ідэя гэтага тыдня, там, скажем, авалодаць мовай. Нацыянальная ідэя наступнага тыдня гэтыя зацугляць тады ўжо д'ябла. Ці, можа быць, вызваліць яго, а потым зацугляць. Вот так вот, что ж все ж таки напереди повинно быть на сегодняшний день? Кстати, извиняюсь, перебью. Мне очень понравилась эта идея. Из вашей реплики понятно, почему у немцев не получилось. У них дьявол освободился. Дьявол был слегка связан языком, но при этом с правами было не очень. Да, суды работали не очень, демократии было мало, ценность жизни была минимальной, и поэтому дьявол, который освободился именно в такой атмосфере, он мгновенно превращает страну, провоцирует войны, и потом мгновенно превращает страну в руины. Если он освободится в мире, где уважение к человеку очень высоко, в мире, где работает суд, в мире, где силовиков по минимуму, да, а, в общем, гражданское общество каким-нибудь образом там само регулирует свои проблемы, то, скорее всего, да, он будет связан. Я не бачу, што тут павінна быць. Першае, што наступнае. Просто грамадскія інстытуцыі, кожная будзе займацца сваёй справай. Ёсць такая, напрыклад, рэч, як школа. Вы прыдумалі дзвюхмоўе ў Беларусі. Пісалі яго ў Канстытуцыю. Окей, дайце 50/50. Не давайте нават 80/20. Дайте 50/50 школ. Ну, это ж будзе справядліва. Пусціце нармальных асветнікаў у тэлевізар, у сродкі масавай інфармацыі. Раскажыце людзям, што беларуская гісторыя – это абсалютна радыкальна адрозная гісторыя ад гісторыі Расіі.
Сёння вот эта русифікацыя на такім бытавым чалавечым узроўні самае галоўнае, на чым яна трымаецца, ну кажуць, што нацыя гэта супольнасць лёсу. Дык от людзі думаюць, што у нас з рускімі супольны лёс, супольная гісторыя, аднолькавая гісторыя. Наш Пётр I, наша Кацярына, наш Іван Жахлівы. А гэта неправда. Ніякія яны не нашы. У нас нават апошняй вайны гісторыя абсалютна адрозная. Мы былі цалкам акупаваныя. У нас быў гэты татальны партызанскі рух. Тут праходзілі, хто толькі не праходзіў, арміі, якія праз гэтую тэрыторыю. І возьміце гісторыю Расіі часоў вайны, але калі всю Расію браць, это зусім іншы лёс. Я ўжо не кажу пра там часы рэвалюцыі і стварэння беларускай незалежнасці і ўсіх астатніх незалежнасцяў вакол Беларусі. Я не кажу пра 19 стагоддзе, час вялікіх паўстанняў, нічого такога ў Расіі не было і блізка. Ну, а там яшчэ глыбей, калі пачынаецца Вялікае княства Літоўскае, это зусім іншая краіна, зусім іншым напаўненнем усім, что только можно придумать. Значит так, дьявол освободился, мы его тоже белорусским языком. Раз. Потом гуманизмом, ну, там, не знаю, Руссо. Два. Потом третье. Приходят преподаватели истории и приходят преподаватели, ну, я надеюсь, философского факультета БГУ. И, в общем, тоже какие-то вот произносят сакральные формулы, которые успокаивают дьявола, заставляют его пахать, а не беситься и ломать все вокруг. А что-нибудь четвертое еще есть? Или этих троих хватит? И павінна змяніцца візуальнае аблічча краіны. Ну, людзі павінны палюбіць сваю краму, там назваць абутак, а не обувь ці там шусы, там што-небудзь. Зараз любяць рускімі літарамі пісаць всякие там фуд-корт. Это кириллицей. Идешь, ну это просто бескультурность, отсутность культуры. Идет такое тотальное вот это поклонение перед Заходом, евровагонка, евроремонт, европейское качество. Ну, коли вы все живете мозгами в русском телевизоре, чему не русский ремонт, русская вагонка? Там... Ну, русский ремонт тут как-то многозначно звучит. Вот, не всем да, понравится. Да. Тогда, в общем, и последний этап – это меняем вывески на белорусские в городах. Люди повинны сами это захотеть. И, в общем, когда они захотят... Вот... А они захочут. Коли дать им свободу, это все пройдет вельми хутко. Для того, каб атрымаць гэтую свабоду, я ўжо да такіх, можа быць, практычных рэчаў, для того, каб нацыянальная ідэя пачала неяк так увасабляць і увасабляцца. Што нам ўсё ж такі вот трэба зрабіць? Ці нешта такое матэрыяльнае зрабіць, ці паспрабаваць данесці гэтую ідэю да людзей? Ці да ўсіх даносіць і не трэба, бо гісторыю робяць адзінкі? Ну, як мы можем что-нибудь вырашаць, жывучы ў абсолютно аўтарытарнай краіне, дзе все падпарадкавана там манавению пальца аднаго чалавека. Мы, в прынцыпе, нічога не можем вырашыць. Ну, ёсць варыянт, прапанаваны Пазняком, што ціхенька падвое збіраецца там кулямёт. Ёсць і такі варыянт. Да, па трое нельга, бо это масавае мерапрыемства. Ну так. Ну ці што ведаюць трое, то ведае свіння, казаў Мюллер, так? У вядомым фільме. Я лічу, што кожны павінен рабіць сваю справу. У нас абмежаваная тэрыторыя для гэтага раблення. Ну, Еўрарадыё робіць сваю справу, іншыя сродкі масавай інфармацыі сваю. Пісьменнікі пішуць кнігі, гісторыкі вот выдалі зараз, кажуць, вельмі добры часопіс «Наша гісторыя». Я не бачу яшчэ, але ну і вокладка я бачу в інтэрнэце цывільная, і все это. Ну. Але такіх часопісаў павінна быць
Ну, не так, как у Польши сотни, ну, хоть бы 10. Правильно ли я понимаю, белорусам нужно сейчас что делать? Сидишь и ждешь, когда спецслужбы, когда дьявол вырвется из рук спецслужб. Как только он вырвется, тут же набрасываю на него все 4 хомута, которые вы сейчас описали. Белорусскую мову, Руссо, что там было третье? Змена назваў. Историки и измену назвав. И тогда, то есть нужно просто сидеть и ждать, когда Не, я вот чакаць я не згодны, тому что зараз у гэтых умовах у всех, хто працуюць на вот, беларушчыну, яны это такое мітушэнне, такая мітусня, это з чаканнем не параўнаць ніякім чынам. Это вельмі цяжка, это трэба дабівацца, дамагацца, знаходзіць сродкі часу, все что заўгодна. На чаканне ніяк не падобна. Ну, просто у вас получалось, что спецслужбы и плотно держат дьявола и точно его из рук не выпустят. И нужно как-то сделать так, чтобы помочь ему выскочить. Гэта ситуация цягнецца 25 гадоў. Яна ну, умоўна там стабільная, скажем так. А всякая стабільнасць, она у грамадскіх нейкіх з'явах яна вечнай не бывает. Хорошо, что тогда сделать для того, чтобы дьявол освободился? Можно ли как-нибудь ему помочь? Знаки подать? Ну, штурмаваць амерыканку і займець яшчэ одно нацыянальнае свята, дзень Бастылі, тыпу такога. Паглядзіце нашу праграму, адзін з яе першых удзельнікаў, лідар гурта Dream Ecstasy Філіп Чмыр, і скажа: «О!» пачуўшы одну фразу про тое, што гэты д'ябал, і калі ён вырвецца на свабоду, можа прывесці да катастрофы. І скажа: «О, а я вам што казаў, там, дзе нацыянальная ідэя, там заўсёды кроў». Можна ўсё ж таки, вот, наколькі вялікая гэта небяспека? Што нацыянальная ідэя, якая авалодала масамі, скажем так, як любіў казаць Ленін, то яна прывядзе да крыві абавязкова. Ну, я б з іншага боку, паглядзіце, як мы жывем. Мы жывем, грамадства ўсё, вот, людзі, большасць, як бы у паўсілы. Людзі захапляюцца тым, як жывуць якія-небудзь там Нарвегі ці нават эстонцы. А чаму мы не можам так жыць? А таму, што ў нас няма этой энергіі. Вот у чым рэч. Я не пра кроў ні ў якім разе кажу, я кажу пра выкарыстанне энергіі ў карысных мэтах. А чаму у нас не можа быць узровень жыцця каласальна вышэй, чым ёсць на сёння? А у нас ходзяць менты рыбакоў ганяюць. Ну, што за інфармацыйная стужка? Што за... Чым мы жывем? Ну, это і досыць убога. Добра, што дазволена выязджаць у свет. Людзі выехалі, пазахапляліся і вярнуліся ў сваю паныласць вот у гэтую. Чаму ў нас не растуць класныя новыя вытворчасці тэхналагічныя ідэі? Чаму ў нас это забітая, забытая сельская гаспадарка? Я ўчора быў на адным полі, і мне чалавек, які побач жыве, кажа: а яны вот сеюць, пасля ў іх пад восень, так з году ў год сканчаецца салярка, яны вырасцілі лён, яны прыходзяць, саляркі ўжо няма яго збіраць, яны прыходзяць, лён паляць, таму што поле павінна быць чыста. Ну, што это такое? Ну, Филипп Чмыр. Получается, знаете как? Белорусы выезжают в другие страны, в ту же Эстонию, и видят, как их дьявол запряжен и работает, ну, как трактор, в общем. Вот, Ну, да. Никакого движения к разрушению, только сплошное созидание. Ну, так. Они приходят сюда, а видят, у них нет возможности дьявола оседлать, потому что дьявол заключен за граты, и его оттуда не вытащишь. То есть, ну, в общем, грубо говоря, выезд белоруса за границу — это контакт с обществами, которые оседлали и дьявола. Так. Да, то есть везде у нас общество с оседланным дьяволом, кроме России. Да, потому что там приезжаешь... Ну, я из России приехал, там Ну, дьявол, я давно просто не был. дьявол танцует, да. Его уже мало кто контролирует, он как бы сам по себе двигается, и разрушений все больше и больше. Ну, правильно. Я зато вот был у Одессе недавно, зусім я поглядзеў, як за 2 гады адрэстаўраваны стары горад увесь. Прычым супер адрэстаўраваны, не муляжы нейкія, там, як у нас любяць, а
абсолютно паўнавартасныя помнікі архітэктуры. Прыгажэнны горад, я думаў, дзе у Одессе ці ў Празе. Слушайте, я думаю, это для белорусов очень важный будет момент. Там общества, в которых, которые смогли подчинить себе дьявола, там порядочка больше. Безумоўна. Безумоўна. Общество без запряженного дьявола, там порядка меньше. А где дьявол освобожден, там прям... Я хорошо. больше скажу, что все захапляются чистыми улицами у Менску. Сядьте на любы аўтобус, які ідзе ў прыгарад, і выйдзеце на апошнім прыпынку ў прыгарадзе. Вот просто по приколу. Это будзе як на Кубе ці во В'етнаме. Это все завалено смеццем. Пластиком, всякой гадостью. Потому что вот то, что чистые улицы, это ж не сам для себя робишь. Это выгоняют армии вот этих у оранжевых камизельках, и они мятуть без конца. То есть, в общем, можно выехать сейчас на куда-нибудь на край Минска, оглядеться, увидеть мусор и сказать, вот нет дьявола и нет порядка. Да, я тебе скажу, что там на ускрайках Мінска не толькі вот гэтая адсутнасць парадка знойдзеш, але і тое, чаго не знойдзеш у цэнтравых крамах, гэта таннага і смачнага беларускага віна. Тут яго не прадаюць, там яго это чарніла яшчэ засталося. Але, спадар Сергей, вот вы распавялі гісторыю пра тое, як вы вот на поле вясковым там размаўлялі з мужикамі. Вот размова заходзіць такого кшталту. Мужики скардзяцца, што хренавастенька мы живем, и заробки невяликие, голота, беднота, вот так вот. А вы ему кажете, а тому что нема у тебе национальной идеи. Он каже, якой еще такой национальной идеи? А вы ему, запражи своего дьябла внутреннего. И мужик раз еще у нас раку, думаю, что это такое, якого дьябла? Вот с такой национальной идеей можно пайсці вот и людям яе неяк донести? Ну, ёсць маса формаў выказвання, і да розных людзей мы прыходзім з рознымі словамі, тлумачачы тое самае. Таму з мужиком цалкам можна размаўляць. Тут рэч у тым, што калі чалавек не ўсведамляе сябе беларусам, ён не мае годнасці чалавечай. Таму ён і дазваляе, ў прынцыпе, эту беззаконнасць і сваю беспраўнасць. Таму ён это церпіць, таму што ў ім няма чалавечай годнасці. А якраз нацыянальнае пачуццё, нацыянальная ідэя ўнутры яго, яна надае яму годнасць. Ён не будзе цярпець, тады ён будзе сам месці там лес побач з хатай, выбіраць адтуль пластык. Тады ён будзе гэтым займацца. І прэцэдэнтаў шмат, дарэчы, ёсць вот гэты зараз як дауншифтинг называецца, выезд сямей маладых на вёску, пераезд. І яны там робяць экалагічныя фестывалі, яны чысцяць гэтыя лясы, у іх все так акуратненько, все так прыгоженько. Вот я был у этой Лохаўшчыне, напрыклад. Ну, это ж красота, это живая природа. Сапраўды, як там кажуць, машина проедзе, а ты стаіш і 30 хвілін чуеш яе эту вонючку ад яе, газ. 30 хвілін, настолькі это контрастно адносна вот всей этой природы некранутай. Але это люди нацыянальна свядомыя, это люди, у якіх ёсць нацыянальная годнасць і чалавечая. Это люди, якія гавораць по-беларуску. Все ж таки павінна ўсё пачынацца з мовы, з нацыянальнай свядомасці, і ўжо далей яно панакатанае ўсё пойдзе. Безумоўна. Безумоўна. Таму што, прычым, это такая рэч, што чалавечая годнасць, яна выхоўваецца толькі ў нацыянальным полі. З усведамлення сябе там беларусам. Я прыводзіў неяк прыклад, фільм такі быў грузіна-эстонскі, «Мандарыны» называўся. І там пра вайну ў Грузіі, пра апошнюю. І размаўляюць малады чачэнец, наёмнік, і стары эстонец, які там калонія эстонцаў жыла спрадвеку, мандарынамі займаліся.
І зараз от яны ад этой вайны уцякаюць, а стары застаўся, бо сын пахаваны, все так. І гэты стары эстонец тому кажа: у маім доме там забойства не будзе. Это слово эстонца. Чечен аж прысеў. Якога эстонца? Это чеченец можа про сябе сказаць, што маё слово, раз я сказаў, я памру за яго. А стары на яго паглядзеў і сказаў: эстонец, чеченец, якая розніца? Ты ўжо маеш годнасць, все, ты ўжо чалавек. Але перш чым гэта ты стаў эстонцам і чеченцам. Так, і нам трэба стаць беларусамі. І тады ў нас з'явіцца чалавечая годнасць. Мы перастанем дазваляць сваю бяспраўнасць. І жыццё ў краіне пачне мяняцца да лепшага. Ну, это такая ідылія, а большасць беларусаў, памятаеце, як в тым анекдоце пра «можа так і трэба», сядзяць на крэсле з цвіком, яму там нязручна, але можа так і трэба, так і з усім астатнім, там яму начальства тыкае, яго прымушаюць нешта рабіць, а ён церпіць, і далей будзе цярпець, бо можа так і трэба, навошта яму тая годнасць, мова, ідэя і ўсё астатняе. Ну, няхай. Я просто, у мяне вот часам такое наведвае думка, аж такое сэрца сціскаецца, я думаю, это ж ёсць людзі, якія ў Савецкім Саюзе пражылі ўсё жыццё. Што ад іх засталося? Дзе? Які там след? Пражылі в гэтым рабстве і зніклі. І ўсё. Так і гэта. Яны пражывуць і на могілках пападаюць гэтыя помнікі. Што ад чалавека засталося? Няма годнасці, каб там ведаць сваіх продкаў, напрыклад. Я сустракаў дзяцей, якія не ведалі, як дзеда звалі. Дзед памёр, там, як звалі дзеда. Не ведаю. Ну як вот так можна? Да? Дарэчы, я вот неяк рамантаваў машыну на гаражах. І звычайны мужик, манцёр, расказваў мне пра тое, як ён аблазіў усе магчымыя архівы ў пошуках звестак пра сваіх продкаў там да нейкага 13-го калена. З гэтага, можа, ўсё і пачынаецца вот так вот. Яно не толькі з гэтага пачынаецца, але это ўсё, калі яно адно пачынаецца, то і другое, і трэцяе пачынаецца таксама. А што такое зараз вот гэтыя курапаты? Прэзідэнт заяўляе, што это яшчэ надо разабрацца. Ну, з чым разбірацца? Дзяржаўная камісія расследавання праводзілі, ўсё ёсць у пракуратуры, все звесткі ёсць, все дадзеныя, аб'ектыўныя факты ёсць. Ну, это яшчэ не зразумела. А яно ж зразумела, просто сядае ад курапаты і едзе на лінію Сталіна. Я думаю, трэба это яшчэ ў адзін комплекс аб'яднаць, лінію Сталіна з курапатамі. На лінії Сталіна праводзяцца фуршэты, вяселлі, карпаратывы, выдаваць усім форму НКВД, цяпер это модна. Ну і курапаты включыць там у комплекс, каб усё было в комплексе. Слушай, я, наверное, отвечу на твой вопрос по поводу белорусов, которые просто сидят и вот терпят. Если мы говорим о дьяволе, то дьявол имеет такую особенность, он умеет вселяться. Да, и поэтому, если он вырвется, он может вселиться. То есть сидел себе белорус, терпел, потом вселился, и все, теперь у него сведомость, и в общем, и гонор, и в общем, белорус, и он начинает учить белорусский язык. То есть это может случиться просто вот одномоментно. Просто заразиться, и все. У меня такі крыху лінгвістычна-сэнсавы дысананс у галаве вот стварыўся. Мы говорим про д'ябала, унутранага, там, энергетычнага д'ябала, якога трэба ўсё ж таки вызваліць, ну, можа, потым зацугляць, але спачатку вызваліць, і тады вот у нас, можа быць, нешта пойдзе развівацца. Але ж мы неяк так прывыклі думаць, што вот улада, якая супрацьстаіць беларусізацыі, супрацьстаіць вот адраджэнню беларускай мовы, культуры і гэтак далей, яна акурат такі дзейнічае на карысць д'яблу. Так где ж вот там ці іх некалькі? Не, ну это ж іншасказанне у гэтым выпадку, д'ябал.
Не на карысць д'яблу, а на карысць расійскай імперскай ідэі. Ёсць жа і такая побач з нашай беларускай. Так што Ну да, кстати, вполне логично. Они работают в пользу другого дьявола. В России же свой дьявол Ну. есть. Расійського дьявола. ну так. Ну і на завяршэнне падвядзем такі кароткі вынік. Все ж таки, нацыя ёсць. Безумоўна. Нацыянальная ідэя ёсць. Безумоўна. І спадар Сергей нам коротко яшчэ раз сфармулюе, ну так, кшталту такого гэта французскага лозунга, як там у іх там свабода, роўнасць, братэрства, то ў беларусаў гэта Свабода, роўнасць, братэрства. ад д'ябалдзе. Ну, это ж про белорусов, а не про дьявола. Значит, все ж таки свабода, роўнасць, братэрства і беларускі таксама, беларуская нацыянальная ідэя, але свайго д'ябла трэба спачатку вызваліць з-за кратаў спецслужбаў. Все на борьбу за дьявола. Гаворка ідзе про тое, што мы живем у паўсілы, а трэба жыць на поўніцу. Это жыццё адно, і трэба яго запаўняць максімальна всякімі добрымі рэчамі. А такога запаўнення без нацыянальнай ідэі ў душы ці ў галаве не будзе. Для гэтага няма сіл, энергіі. Мы все як абескроўленыя, анемічныя, ходзім такі у гэтым сэнсе, у сэнсе жаданняў, там яркіх ідэй. А это все з энергіяй прыходзіць. І на завяршэнне гэта наша сумесная такая праграма Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам Сымбаль-Бай. Ад нас, ад Еўрарадыё і ад Сымбаль-Бай, дзе вы можаце знайсці такія цудоўныя сувеніры, падарункі. Спадар Сергей, гэта вам. Дзякуй вялікі. Смелым перамога. Сергей Дубавец, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, праграма «Ідэя Х». Ідея X на Єврорадіо.